Першая парада гэта заўсёды будьце ветлівымі і не чакайце нейкую узаемную ветлівасць зваротную. Не, вот вы у першую чаргу думаеце пра сябе і будьце ветлівымі папросту. Кажыце 1000 разоў дзякуй, кажыце 1000 разоў калі ласка, 1000 разоў дзень добры. А як добры. жа там межа асабіста, ведаеш, ну там калі там да цябе недобрыя, а ты такі заўсёды добры. Калі вам хочацца не быць варожым да людзей і каб людзі былі да вас таксама не ставіліся як да ворага, паспрабуйце з гэтымі людзьмі сябраваць. Альбо калі яны гэтыя правакацыі нейкія ў вашым дачыненні праяўляюць, паспрабуйце на гэта не звяртаць увагі. Я думаю, што лепш няма нічога, чым проста махнуць на ўсё рукой. Окей, першая парада быць ветлівымі, другая парада махнуць рукой. Я не ведаю. Напэўна, так. Окей. Напэўна, другая махнуць рукой. Не чакайце, да, не чакайце, што вам увогуле хтосьці штосьці абавязаны і што ў вас штосьці павінна атрымацца. Будьце таксама трошкі і да сябе таксама спакайнейшымі. Не патрабуйце ад сябе вывучыць польскую мову, навучыцца размаўляць на ўзроўні там, я не ведаю, на невядома якім узроўні, ужо праз нейкі тэрмін, які вы сабе акрэслілі. Дайце сабе час камфортна неяк увайсці ў гэтае асяроддзе. Людзі гатовыя вас прыняць.